Мы павінны разумець, што гэты пакет санкцый ён перш за ўсё супраць Расіі, і самы важны пункт там гэта вызначэнне цаны на нафту, на расійскую нафту, і змяншэнне гэтай цаны значыць менш прыбытку для Расіі. Слабейшая Расія, канешне, паўплывае на Лукашэнка, ён таксама будзе адчуваць сябе слабейшым, то бок адно чапляе другое. Што тычыцца там беларускага боку, то там ёсць фінансавыя санкцыі банкаўскія, санкцыі на банкаўскі сектар, каб гэта таксама накіравана на Расію, але гэта зачэпіць і Беларусь, бо менавіта праз беларускія банкі ўсе гэтыя схемы працавалі, і тут трэба сказаць, што такія санкцыі могуць зачэпіць неяк дабрабыт беларусаў, але мы будзем змагацца за тое, каб былі нейкія гуманітарныя выключэнні, каб была магчымасць дапамагаць людзям унутры краіны, асабліва сем'ям рэпрэсаваных.